Калі я скажу «вазы», что вы подумаете? А вось гісторык ці рэканструктар гісторыі падумае не пра флакон для кветак, а пра шведскую каралеўскую дынастыю, якая шмат дзесяцігоддзяў узначальвала Рэч Паспалітую двух народаў – ВКЛ і карону польскую. Менавіта пры вазах Жыгімонце III, Уладзіславе IV, Яне II Казіміры тут у нас дзеяліся страшныя і прыгожыя рэчы. Не тое, чтобы уладары са шведскай дынастыі былі страшнымі, проста неабачлівымі ў сваёй знешняй палітыцы, і таму іх праўленне прыйшлося на самыя дзікія выпрабаванні нашага краю. Акурат пры вазах шведах пачаліся зацяжныя войны з самой Швецыяй. Але і добрага гэтая дынастыя нам прыўнесла. Нічога не бывае чорным ці белым, так і ў гісторыі. Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і гэтым відэа мы працягваем серыю праграм пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Дынастыя вазаў для нас яна пачалася з Жыгімонта III, якога абралі на караля і вялікага князя па смерці Стэфана Баторыя. Канкурэнтам шведа быў Максіміліян Габсбург, аўстрыйскі эрцгерцаг. Невядома, як бы пасунулася гісторыя нашай зямлі, каб на великакняжацкі трон і трон кароны сеў Габсбург. Сумняюся, што было б лепей. Імперскія звычкі яны злаякасныя. Але сеў Ваза, сын караля Швецыі Юхана Вазы і Кацярыны Ягілонкі, дачкі Жыгімонта Старога, што было немалаважным фактарам у той час. Кроў Ягайлы, хоць і трошачкі, але цякла ў яго жылах. Жыгімонт III Ваза атрымаў краіну на піку вайсковай велічы і багацця. Вазы кіравалі Рэччу Паспалітай амаль 8 дзесяцігоддзяў, і хаця вынікі уладарання дынастыі Вазаў можна ацаніць як вельмі спрэчныя, аднак першыя дзесяцігоддзі 17 стагоддзя гэта сапраўдны залаты век дзяржавы абодвух народаў. Тое быў час росквіту архітэктуры, мастацтва, гаспадаркі, ваеннай справы Рэчы Паспалітай, калі, здавалася, нічога не будзе ў стане аслабіць, а тым больш знішчыць гэтую велічную дзяржаву. Чым вылучаўся Жыгімонт III? Цікавенька. На элекцыйным сойме, дзе абіралі ўладара Рэчы Паспалітай, не было паслоў ад Вялікага княства Літоўскага. Каб дамагчыся падтрымкі сваёй кандыдатуры ў ВКЛ, 28 студзеня 1588 году, амаль адразу па выбарах, Жыгімонт зацвердзіў новую рэдакцыю статута Вялікага княства з аднаго боку. Менавіта Жыгімонт III распачаў ланцуг канфліктаў і войнаў са Швецыяй, якія абяскровілі і знясілілі дзяржаву ў будучыні. Карцела яму авалодаць шведскім тронам, на які ён прэтэндаваў цалкам сабе законна, з пазіцыі спадчыны. На пэўны час гэта нават атрымалася. Амаль 7 год Жыгімонт Ваза быў фармальна каралём Швецыі. Неверагодная справа палітычнай акрабатыкі. На 3 тронах усядзець. Польскім, шведскім і літоўскім. Аднак трымацца за трон шведскі, кіруючы геапалітычным монстрам 16-17 стагоддзяў і седзячы ў Кракаве, Рэч Паспалітая пераўзыходзіла памерамі ўсе тагачасныя еўрапейскія дзяржавы. Пры гэтым яшчэ ваяваць з канкурэнтамі ў самой Швецыі, вельмі гіблая ідэя. Нічога з гэтага не атрымалася, але атрымалася развіць неверагодную адукацыю. Жыгімонт быў зацятым каталіком і прыхільнікам ордэна Ісуса. Менавіта дзякуючы яму у горадні адкрыўся езуіцкі калегіум, фактычна першая ў нашым горадзе вышэйшая навучальная установа. Што да знакамітых на ўвесь свет аванцюр, маскоўская смута і Ілжэдмітрый. Іх санкцыянаваў менавіта Жыгімонт III Ваза. Шкада, што не даціснуў, праўда? Да гэтай жа аванцюры датычны і сын Жыгімонта III, Уладыслаў, які хутка стане Уладыславам IV. Яго, менавіта Уладыслава, паклікалі на трон маскоўскі. Так, маскоўскія баяры падчас іх знакамітай смуты былі ўжо гатовыя да падпарадкавання Рэчы Паспалітай. Аднак тут Жыгімонт, як руплівы бацька, забаяўся адпраўляць сына у дзікі край, добра памятаючы, што адбываецца на Масковіі з людзьмі выкшталцонымі і непадобнымі на мясцовых баяраў. Я маю на ўвазе лёс першага Ілжэдмітрыя. На Масковіі непадобных людзей забівалі, здзекаваліся над парэшткамі і стрэлілі тымі парэшткамі з гарматы. Прыняў сталец ад бацькі, але праз элекцыйны сойм, памятаем пра гэта, Уладыслаў у даволі цяжкі час.
Але пры тым паспрабаваў краіну выцягнуць з войнаў, прынамсі еўрапейскіх. Перамог у смаленскай вайне, добра даўшы усходняму агрэсару па зубах. Уладыслаў Ваза неверагодна любіў вялікае княства і праводзіў час у горадні і Вільні, пэўна, больш, чым у Кракаве і Варшаве. У адрозненне ад бацькі, Уладыслаў Ваза вызначаўся рэлігійнай цярпімасцю ў дачыненні да пратэстантаў. Шмат іх было пры яго двары. На жаль, пазбыцца рэлігійных канфліктаў не атрымалася і ў яго. У канфліктах паміж уніятамі і праваслаўнымі часта падтрымліваў апошніх. Аднак гэта не памагло спыніць нарастанне казацкага руху, накіраванага перш за ўсё супраць мясцовай русінскай жа шляхты. Паўстанне 1638 года было задушана, але праблема не была вырашана. У самым канцы кіравання Уладыслава Вазы 1648 распачалося вялізнае паўстанне, што скончылася Пераяслаўскай радай, падпарадкаваннем Украіны Масковіі. Па смерці Уладыслава IV на трон Рэчы Паспалітай усеўся Ян II Казімір, сын Жыгімонта III Вазы, зводны брат Уладыслава. Намінальна і спадчынна насіў тытул караля Швецыі. Быў паяўнічы, але нешчаслівы. Удзельнічаў яшчэ падчас панавання брата ў смаленскай вайне, у 30гадовай вайне 1618-48 гадоў, у 1643-45 чалец ордзена езуітаў. Пасля смерці старэйшага брата, караля Уладыслава IV, вызвалены рымскім папам з духоўнага звання. 20 лістапада 1648 года абраны каралём польскім і вялікім князем літоўскім пры дапамозе групоўкі прыхільнікаў пагаднення з казакамі, што паўсталі на Ўкраіне, каб потым пачаць вайну хрысціянскіх дзяржаваў супраць Турцыі і Крымскага ханства. На пачатку вёў памяркоўную палітыку ў дачыненні да казакоў, у разліку на пагадненне з Богданом Хмельніцкім. Аднак гэтая палітыка не дала выніку, і вайна ва Ўкраіне працягвалася. У час яго панавання адбыліся разбуральныя войны. Казацкая вайна 1648-51, а таксама патоп 1654-67, вайна са Швецыяй, так званая невядомая вайна ці патоп маскоўскі. Тады маскоўскія войскі акупіравалі большую частку ВКЛ, а шведскія значную частку Польшчы, уключаючы Варшаву. Маскалі выразалі Вільню, Магілёў, Полацак, Менск. Генацыд адбыўся і ў горадні. Горад страціў амаль 90% жыхароў. Іх зарэзалі, закатавалі, спалілі жыўцом, і шмат хто проста ўцёк. У выніку гэтых правалаў апошні кароль з дынастыі Вазаў быў змушаны ўцячы ў Сілезію. У 1657 Рэч Паспалітая адмовілася ад суверэнных правоў на Прусію, страціла смаленскае ваеводства, Кіеў і ўсе тэрыторыі Украіны на ўсход ад Дняпра. Але што засталося? Засталося вельмі шмат. Архітэктура. У адной горадні колькі пярлінаў барочнага дойлідства той эпохі Вазаў. Дарэчы, калі вы ведаеце, што менавіта пабудавалася ў горадні у тую самую эпоху, пішыце ў каментарах. Ад уладароў шведскай дынастыі засталіся навучальныя установы, бібліятэкі, досвед цярпімасці і нецярпімасці да іншаверцаў, першыя крокі да мадэрных нацыяў, паўстанне Хмельніцкага і праект радзівілаў па выхадзе ВКЛ з Рэчы Паспалітай. Я лічу візіянерства, ідэя на выраст. Калі я памыляюся, папраўце мяне. Ведаеце, там, у каментарах. І, канешне, не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і напісаць вашыя думкі на нашу сённяшнюю тэму. Да сустрэчы!